Доброго ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку. Сябры, канікулы амаль скончыліся. Зусім хутка на заняткі, ура! Не могу сказать, что я рада так, як Лесик. Кася, ты что, не хочешь сустрэцца з сяброўкамі? Ой, хочу. З некаторымі я амаль цэлае лета не бачылася. Ужо плюс. А што, урокі табе ніякія не падабаюцца, Кася? Чаму ніякія? Я маляваць люблю, вершы чытаць. У мяне гэта выдатна атрымліваецца. А з матэматыкай, калі будзе складана, я табе дапамагу, Кася. Добра, угаварылі. Тое, што пачынаюцца заняткі, не так ужо і дрэнна. Дык вось. Але сёння, між іншым, яшчэ канікулы. Разумнік, навошта ты пра вучобу загаварыў? На самой справе я хацеў пагаварыць не пра вучобу, Кася, а пра тое, што перад ёй і пасля яе. Лесик, ты гаворыш нейкімі загадкамі. Што маеш на ўвазе? Як што? Дарогу на заняткі і назад. А, дарога, гэта сапраўды важна. Каб яна была бяспечнай, усім трэба ўспомніць правілы дарожнага руху. Бо ў летніх лагерах ды ў вёсках мы бегалі як хацелі. А ў горадзе дарогу трэба пераходзіць толькі на зялёны сігнал светлафора. Памятаеце, сябры? Типа зебры, калі светлафора няма. І ў любым выпадку перад тым, як ступіць на дарогу, трэба ўпэўніцца, што ўсе машыны спыніліся. А пасярэдзіне спыніцца і ўпэўніцца ў гэтым яшчэ раз. Бачу, што ніхто з нашых гледачоў на правілы дарожнага руху не забыўся. Малайцы! Ганаруся і прапаную ўсім разумнікам і разумніцам паглядзець ранішні мультфільм. Дзяўчынкі, як вы лічыце, жывёлы ведаюць правілы дарожнага руху? Некаторыя дакладна ведаюць. Цікава, каго ты маеш на ўвазе, Вераніка? Сабакі-павадыры дапамагаюць людзям з дрэнным зрокам хадзіць бяспечна па вуліцах, у тым ліку і пераходзіць дарогу. Ой, сапраўды, я пра гэта не падумала. Але я меў на ўвазе не сабак, Каго? суслікаў. А пры чым суслікі да правілаў дарожнага руху? Пры тым, што ў адным горадзе для іх усталявалі спецыяльны светлафор. Дзіўна, хачу гэта ўбачыць. Калі ласка. Ой, які сімпатычны светлафорчык. Дзе яго усталявалі? У Краснаярску на востраве Татышаў. Чаму менавіта там? Ідэя ўзнікла з-за таго, што на востраве размешчаны парк, а ў ім вельмі многа суслікаў. І часта грызуны перабягаюць дарогу ў неналежным месцы. Менавіта так. Вось таму і з'явіўся гэты незвычайны светлафор. І як плануецца навучыць суслікаў выконваць правілы дарожнага руху? Пакуль вынаходнікі светлафора думаюць над гэтым. А што тут думаць? Трэба частаваць суслікаў кожны раз, калі яны пераходзяць дарогу па правілах. Тады хутка тут будзе цэлая чарга з дысцыплінаваных пухнатых пешаходаў. Пакуль думаюць, што гэты светлафор прыцягвае ўвагу людзей. Так, Вераніка, асабліва дзяцей. Добрая ідэя. Упэўнена, дзеці глядзяць і думаюць, калі суслікі прытрымліваюцца правілаў дарожнага руху, і нам абавязкова гэта рабіць. Лесік, Лесік, Што, Кася? распрацуй, калі ласка, светлафор для зайчыкаў. Кася, ты звычайнымі ўмееш карыстацца. Дык я не для сябе, я для сваякоў. Добра, я падумаю. Так, колькі часу табе спатрэбіцца? Паспееш, пакуль мы мульцік паглядзім. Кася, што ты, вынаходкі, справа зусім не хуткая. А мультфільм я таксама хачу паглядзець. Ну, добра, давай уключай нам мульцік. А пра светлафор для зайцоў абавязкова падумай. Глядзі мультфільм, сябры. Сябры, зараз я хачу падзяліцца сваім самым моцным уражаннем гэтага лета. Ой, як цікава, дзяліся, Лесік. Я ўбачыў даволі блізка сімвал нашай краіны. Ты пазнаёміўся з зубрамі? Так, уяўляеце, зубр – самая буйная наземная жывёла на поўначы Еўразіі і Паўночнай Амерыкі. Хочаш сказаць, Лесік, зубры больш, чым белыя мішкі? У 1,5 разы, прычым у параўнанні з самымі вялікімі мядзведзямі. Вось які моцны у нас сімвал краіны. Безумоўна моцны, нават крыху страшнаваты.
Як ти не побоявся, Лесик, подойти до зубра? Ну, по-перше, я доволі смілий, а по-другое, зовсім близько я познайомився з зубранятами. Ой, так і нас знайом худший. Цікаво, а якого поміру народжаються зубраняти? У порівнянні з батьками зовсім маленькими. Яны важать усяго каля 20 кілограмів. Хо-хо-хо, нічого собі, приблизно стільки важить першокласник. Зато я малыя, здольныя бегчы за мамой уже праз 1,5-2 гадзіны пасля нараджэння. Ого, як хутка. А коли народжаються зубраняти? У канцы красавіка маі. У першыя дні жыцця яны сілкуюцца выключна малаком маці. Прычым ядуць малыя 5-6 разоў у дзень. Видатний апетит. Зубрыха побач з маленькім, увесь час на пагатове. Калі ўбачыць чалавека, можа зрабіць выгляд, што збіраецца напасці. Кідаецца ў бок ворага, але не дабягае некалькі метраў. Спыняецца, як укапаная, крута паварочваецца і бяжыць назад да цяля. Якая клопотливая матуля. Дзякуючы клопату зубраняты хутка растуць. У 19 дзён яны пачынаюць есці траву, а ва ўзросце 2-3 тыдняў малыя становяцца цалкам самастойнымі. О, якое коротенькое дзяцінства, бедные малые. Не перажывай так, Кася, дзяцінства зубранят працягваецца. Калі ім спаўняецца месяц, дарослыя збіраюць малых у асобны статак. Там яны знаходзяцца пад наглядам 2 альбо 3 самак. Гэта нагадвае наш дзіцячы садок. Сапраўды, нянькі-зубрыхі добрыя да сваіх малых, абараняюць і пільна сочаць за іх бяспекай. Цікава, а зубраняты любяць гуляць, як дзеткі ў садках? Маленькія зубраняты, як і дзеці. Мілыя і добрыя істоты, да таго ж вельмі цікаўныя. Калі ўбачаць штосьці незнаёмае, часам нават пакідаюць статак. Бедные нянькі-зубрыхі. Складана ім сачыць за непаслухмянымі дзеткамі. Як і ўсе малыя, зубраняты вельмі любяць гуляць. Баданне, штурханне іншага зубраня носам, бег адзін за адным, скачкі. Усё гэта ім падабаецца. О, малыя растуць вельмі спартыўнымі. Бяруць прыклад з дарослых, стараюцца вырасці такімі ж моцнымі. А жывуць зубры вялікімі сем'ямі? Так, яны стадныя жывёлы. Статак часцей за ўсё складаецца з 2-3 дарослых самак і іх нашчадкаў за апошнія 1-3 гады. А на чале такога статка заўсёды адна з найстарэйшых па ўзросце і вопыце самак. Цікава, а до зуброў можна падысці блізка? Хуй, я б хацела пасябраваць з зубраняткам. І дарослыя, і малыя зубры прыязна ставяцца да чалавека, але падысці да іх блізка не атрымаецца. Чаму? Яны даволі асцярожныя, так што нам вельмі пашанцавала, што мы змаглі добра разгледзець увесь статак, асабліва зубранят. Да бабачэння, малыя! Набірайцеся моцы! Здароўя вам! Дякую за цікаве знайомство з сімволамі нашої країни, Лесік. Рады, што вам спадабалася. Зубры сапраўды ўражваюць, так што ты заслужыў узнагароду, Лесік. Прыемна. І што гэта будзе? Як што, зараз ты разам з намі і з дзеткамі будзеш глядзець цікавы ранішні мультфільм. Дзякуй, Кася. Менш слоў, больш спраў. Уключай мульцік. А зараз Час развітвацца. вось і цудоўна. Нечакана, Кася. Звичайно, ти у кінці програми сумуєш. Ха-ха, толькі не сёння, бо наперадзе нас чакае яшчэ адзін вольны летні дзянёк. Няхай ён пройдзе карысна. Паспяхова. І абавязкова весела. А зараз давайте домовимося про нашу наступну зустрічу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! Не праспі!